Вітаю! Сёння мы паговорым пра адзін, скажем так, вельмі незвычайны маніфест. У ім прапануецца духоўны падход да вырашэння глобальных канфліктаў. План, трэба сказаць, і амбіцыйны, і даволі дзіўны. Такім чынам, з чаго ўсё пачынаецца? А пачынаецца ўсё з даволі трывожнага прагнозу. Паводле дакумента, у 2026 годзе свет можа напаткаць так званы махавінаж. Гэта значыць вялікае разбурэнне. Але, што самае цікавае, аўтары сцвярджаюць, гэтага можна пазбегнуць. І ў іх, маўляў, ёсць план. Добра, перш чым мы паглыбімся ў сам план, давайце паглядзім, як яго аўтары апісваюць праблему. На іх думку, чалавецтва зайшло ў, яны называюць гэта крытычным тупіком. І галоўная прычына – гэта суперніцтва паміж зверхдзяржавамі. І вось тут самае галоўнае. Праблема, як яе бачаць аўтары, гэта не проста нейкая абстрактная напружанасць. Не, гэта канкрэтнае суперніцтва паміж США, Расіяй і Кітаем, якое, зразумела, падсілкоўвае гонку ўзброенняў. Але што самае нечаканае, гэта прапанаванае рашэнне. Гаворка ідзе не пра чарговую палітычную рэформу, а пра, не больш не менш, духоўную рэвалюцыю. Дык хто ж стаіць за гэтым амбіцыйным планам? Дакумент падрыхтаваны групай, якая называе сябе «Божская сіла» 1, 2, 3. І, як аказваецца, сама канцэпцыя мае даволі доўгую гісторыю. Глядзіце, гэтая ідэя не ўзнікла ўчора. Яна выспевала дзесяцігоддзямі. Усё пачалося яшчэ ў 1995, а потом, з цягам часу, яе прадстаўлялі на самым высокім уроўні в урадзе Індіі. Гаворка ідзе пра прэзідэнтаў, прэм'ер-міністраў. Гэта, ведаеце, паказвае, што гэта не проста нейкая абстрактная філасофія, а была рэальная спроба данесці яе да тых, хто прымае рашэнне. Ну што ж, давайце перайдзем да самай сутнасці. У аснове ўсяго рашэння ляжаць 3 узаемазвязаныя прынцыпы. Скарочна іх называюць UBUM, UD. Так, першы столб – гэта UB, або усеагульнае братэрства. Ідэя тут даволі простая – стварыць пачуццё глобальнага адзінства, якое стаіць вышэй за нацыянальныя межы, палітыку, і ўсё такое. Мета – аб'яднаць усе, як яны гэта называюць, пазітыўныя сілы па ўсім свеце. Далей ідзе УМ, або аб'яднаныя настаўнікі. І вось гэта, мабуць, самая канкрэтная частка ўсяго плана. Прапануецца стварыць цалкам новы глобальны орган. Толькі ўявіце, такая сабе духоўная версія АН. У яе ўходзілі б маральныя і духоўныя лідары з усяго свету. І іх задача была б не ў палітыцы, а ў тым, каб даваць этычныя парады, працуючы побач з існуёцай АН. І нарэшце трэці элемент – UD, то бок усеагульнае разбраенне. Гэта, па сутнасці, канчаткавая мэта. Логіка тут такая. Калі мы дасягнем усеагульнага братэрства, а аб'яднаныя настаўнікі будуць даваць мудрыя парады, то навошта тады уся гэтая зброя? Патрэба ў гіганцкіх арсеналах проста знікне. І тады, як мяркуецца, надыдзе сапраўдная глобальная раўнавага. Добра. Ідэя пра аб'яднаных настаўнікаў вельмі цікавая. Давайце разбярэмся ў ёй крыху глыбэй. Як менавіта ўяўляюць сабе працу гэтай новай структуры? Каб растлумачыць адносіны паміж ААН і гэтымі аб'яднанымі настаўнікамі, аўтары выкарыстоўваюць вельмі яркую метафору з індуісцкай міфалогіі, як Шыва і Шакці. Калі казаць проста, Шыва – гэта свядомасць, а Шакці – гэта энергія, дзеянне. Сэнс у тым, што яны не канкуруюць, а дапаўняюць адно аднаго. Так і тут. ААН – гэта палітычная сіла, а УМ – духоўная мудрасць. І разам яны павінны стварыць ідэальны баланс. Вось тут мы бачым вельмі выразны падзел роляў. АОН застаецца там, дзе і ёсць, у Нью-Йорку, сусветным палітычным цэнтры. А вось для ЮМ прапануецца вельмі сімвалічнае месца – Ганді Смрыці ў Індіі. Гэта месца, дзе Махатма Ганді правёл свае апошнія дні, таму яно прасякнута ідэямі міру і ненасілля. Такім чынам, усё проста. АОН – гэта геапалітыка, а ЮМ – гэта этыка і духоўнасць. І глядзіце, наколькі ўсё дэталёва прадумана. План прапануе для ЮМ аж 9 розных органаў. І кожны з іх – гэта па сутнасці духоўны двайнік адпаведнага органа ў ААН. Напрыклад, у ААН ёсць Савет бяспекі,
А ў ЮМ будзе духовны савет. У ААН міжнародны суд, а ў ЮМ усеагульны суд справядлівасці. Гэта сапраўды такая люстраная паралельная структура, створаная, каб дадаць духоўнасці ў кожны аспект глобальнага кіравання. Ну добра, план грандіёзны, але як яго увасобіць у жыццё? А вось тут пачынаецца самае цікавае. У дакуменце ёсць вельмі канкрэтны і, я б сказаў, вельмі тэрміновы план дзеянняў. Ён складаецца з 12 крокаў і распісаны літаральна па месяцах на канец 2025 і ўвесь 2026 год. Першая палова гэтага плана, першыя 6 крокаў, накіравана на тое, каб, так бы мовіць, запусціць працэс. Пачаць прапануецца з афіцыяльнага абвяшчэння надзвычайнай сітуацыі з-за зброі масовага знішчэння. Адразу пасля гэтага сфармаваць групу з духоўных элітаў. І што важна, паралельна з гэтым укараніць усю гэтую філасофію UBUMUD у адукацыйныя праграмы па ўсім свеце. І ўсё это на фоне онлайн-саміту 3 галоўных гульцоў – США, Расіі і Кітая. Другія 6 крокаў – гэта ўжо дыпламатія высокага ўроўня. Тут і сустрэчы з усімі ядернымі дзяржавамі і нават вельмі незвычайная прапанова абмеркаваць даданне духоўных сімвалаў на нацыянальныя сцягі. Уяўляеце? Ну, а канчатковая мэта ўсяго гэтага марафону да канца кастрычніка 2026 года дамагчыцца, каб АН хаця б неафіцыйна прызнала і саму філасофію, і новы орган аб'яднаных настаўнікаў. І завяршаецца ўвесь гэты маніфест вельмі моцным і прямым заклікам. Ён адресаваны канкрэтным асобам і арганізацыям з просьбай дапамагчы ператварыць гэтае бачэнне ў рэальнасць. І вось гэта, напэўна, самае важнае. Гэта не проста нейкі тэарэтычны трактат. Гэта прямы заклік да дзеяння. Ён адрасованы больш чым 1000 духоўных і палітычных лідараў з адной просьбаю – аб'яднайцеся. Ён заклікае сусветныя СМІ дапамагчы з распаўсюджваннем ідэі. І, што вельмі нечакана, у ім ёсць прямы зварот да Ілана Маска з просьбай дапамагчы ў ліквідацыі ўсёй зброі масавага знішчэння. Усё гэта, у рэшце-рэшт, падводзіць нас до аднаго галоўнага пытання, якое ставіць гэты маніфест. І неважна, ці лічыць хтосьці гэты план рэалістычным ці не. Ён прымушае задумацца пра нешта большае. Ці можа духоўная мудрасць наогул вырашаць геапалітычныя канфлікты? Ці ёсць для яе месца ў нашым свеце? Гэта пытанне, на якое, мабуть, пакуль няма адказу.